Вітаю! Вы глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Батальён «Волат» працягваў аказваць агнявую падтрымку 3-й асобнай штурмавой брыгадзе. Працавалі ўсе падраздзяленні батальёна. Палкавой БПЛА імя Мікіты Краўцова на мінулым тыдні выконвала аэравыведку пазіцый ворага, а таксама праводзіла баявое зладжванне асабовага складу. Мінамётныя разлікі батальёна «Літвін» працягвалі выконваць задачы. Частка ВРУ батальёна знаходзілася на баявым зладжванні. Медрота палка аказвала падтрымку батальёну «Літвін» і сумежным падраздзяленням. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. Полк Каліноўскага працягвае набор спецыялістаў для працы з тэхнікай. Падрабязнасці вы можете знайсці ва ўсіх афіцыйных сетках палка. Дасылайце свае заяўкі ў наш чат-бот з адметкай «Тех». Таксама на мінулым тыдні быў абвешчаны збор на трал для гусенічнай тэхнікі медэвакуацыі палка. У медычнай роты палка Кастуся Каліноўскага з'явілася тэхніка для эвакуацыі. Сёння ў нас ёсць як колавая, так і гусенічная бронетэхніка, але без добрага трала яна не патрапіць на перадавую. Каб набыць менавіта той трал, які нам патрэбны, неабходна 935 000 грыўняў. Зрабіць грашовы ўзнос можна праз QR-код, які вы зараз бачыце. Дапамажыце нам сустрэць сезон бруду цалкам падрыхтаванымі. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!